Добры дзень, Мы пазнаёмімся з апавяданнем міколы чарняўскага-слуцкія паясы, вызначым тэму і асноўную думку твора. Пазнаёмся са значэннем некаторых словў слов злучэнняў з апавядання, змешчаных на старонцы 118 падручніка, пастаў відэа напаўзу. Прачытае апавяданні міколы чарняўска-слуцкія паясы і адкажы на пытанне. Для чаго патрэбныя былі гэтыя паясы? пастаў відэа напаўзу. Звернемся да пытання, для чаго патрэбныя былі гэтыя паясы. Пояс быў абавязковым элементам вопраткі таго часу. Хто быў заснавальнікам фабрыкі па вырабу слуцкіх паясоў. Віленскі ваявода князь радзівіл заснаваў у горадзе над слудчу персіярню. Праглець апавяданні яшчэ раз і адкажы на пытаннне адзін падручніка, Пастаў відэанапаўзу. Паслухай правільны адказ. Князь радзівіл заснаваў персіярню ў сярэдзіне 18 стагоддзя. Знайдзі ў тэксце адказ на пытанне, хто працаваў на фабрыцы, пастаў відэаанапаўзу. Для сваёй фабрыкі ён прывёз у слуцк персаў і туркаў, але іх было мала. і даткацтва паясоў пачалі далучаць мясцовых умельцаў. Чаму слуцкія ткачы ўносілі ў малюнак паясоў родныя ўзоры, а не персідскія, знайдзе адпаведныя радкі ў тэксце, пастаў відэанапаўзу. Яны былі найбольш блізкія і родныя іх сэрцу, шыль вока, зачароўвалі сваёй сціплай, але непаўторнай красой. Як выглядалі слуцкія паясы, знайдзе адпаведныя радкі ў тэксце, Пастаў відэанапаўзу Праверь сябе, прачытай правільны адказ і параўнай са сваім, Пастаў відэанапаўзу. Чаму фабрыка перастала працаваць, пацвердзе радкамі створа, пастаў відэаанапаўзу. Пасля таго, як у Бееларусі забаранілі насіць кафтаны, неабходнасць у слуцкіх паясах адпала і вытворчасць іх спынілася. Адкажы на пытаннечаты, змешчаная на старонцы 121 падручніка, пастаў відэа напаўзу. Сучасныя случанні адрадзілі гэта рамяство, пабудавалі фабрыку мастацкіх вырабаў, з мэтай захавання гістарычнай і культурнай памяці пра нашых продкаў, А на вырабе слуцкіх паясоў выхоўваць нацыянальны гонар людзей. Дзе можна ўбачыць слуцкія паясы ў цяперашні час? Аўтар піша, што іх можна ўбачыць у Нацыянальным музеі історыі культуры Беларусі, сучасная назва якога нацынальны-гістарычны музей. З якой мэтай Мікола Чарняўскі напісаў гэта апавяданне. Выберы правільныя адказы з прапанаваных, Пастаў відэаанапаўзу. Правер правільны свайго адказу. Нікола Чарняўскі напісаў гэта апавяданне, каб раскрыць гістарычную славу нацыянальнага скарбу слуцкага пояса, выхоўваць у чытача гонар за радзіму, заклікаць чытача да ўдзелу ў захаванні і памнажэння нацыянальнага багацця. Як гэта характарызуе аўтара? Атар цікавіцца гістарычным мінулым, ганарыцца беларускімі умельцамі, верыць, што сучасны народ захавае памяць пра слуцкіх ткачоў. Якая тэма творамікоы чарняўскага слуцкія палясы. Тэма твора, любоў да радзімы, памяць пра мінулае. У якіх радках заключаецца галоўная думка твора. Знайдзі гэтай радкі ў тэксце. Пастаў відэанапаўзу. Слуцкія паясы даўно сталі скарбам беларускага народнага мастацтва, не звялося знакамітара мясства слуцкіх умельцаў. Мы пазнаёміліся з апавяданнем міколы Чаняўскага слуцкія паясы, вызначылі тэму, асноўную думку апавядання, адчулі пачуццё гонару за беларускіх майстроў, радзіму. Яві, што ты з'яўляешешься экскурсаводам у нацыянальным музеі гісторыі культуры Беларусі. Раскажы пра слуцкія паясы, іх памеры, выраб, узоры і працу ткачоў сваім знаёмым. Можаш карыстацца планам, каб пабольшай свае веды звярніся да этнаграфічнай энцыклапедыі.